Вітанчыкі мае шаноўныя, з вамі новы выпуск між дзвюх папарацей. І сёння распавяду пра тыя кніжныя пакупкі, якія астатнім часам папоўнілі спіс маёй домашняй бібліятэкі. Па-першае, хачу сказаць, што я не самы вялікі пакупнік папяровых кніг, таму што я адкрыла для сябе некаторы час назад інтэрнэт і з той пары не вярталася ў кніжныя крамы. Але калі я купляю папяровую кнігу, звычайна я падкая на тое, як яна выдана, ці я хачу грашыма падтрымаць таго, хто выдае гэтыя кнігі. Гэта часцей з беларускімі выданнямі адбываецца, таму што калі не будзем купляць, ніхто не будзе выдаваць, разумееце? Вось. І трэці пункт, па якім я яшчэ звычайна для сябе ацэньваю, ці буду я купляць гэту кнігу ці не, гэта яе патэнцыял стаць маёй улюбёнай, ці яе патэнцыял да перачытвання. Ну, часамі гэта імпульсіўныя пакупкі, аж дзяўчыны, што вы чакалі. Ніякага саксізму, гэта не месца для гэтых жартаў, але, ну, вырвалася. Э, Першы раздзел — гэта кнігі па цане кавы. Калі вам падаецца, што кнігі гэта дорага, вам не падаецца, але часамі ў белкнізе ці ў букіністычных можна знайсці такія залацінкі, дыяменцікі. І вось першы дыяменцік — гэта восень у Вільнюсе. Ну, напэўна, гэта па цане Флэт Уайта адбылося для мяне. Маргарыта Прохар, тут зборнік апавяданняў і аповесцяў. І тут я клюнула трохі на тое, як яна выдадзена. Я так даўно не бачыла, каб такія былі прыгожыя і форзацы. І яна так прыемна тут па раздзелах усё. І такі нейкі фармат прыемны. Ну, я вельмі была задаволена менавіта тым, як яна выдана. Я падумала, ну, напэўна, ніхто б не зганяўся наконт такога выдання, каб кніга была вельмі дрэнная. Але калі што, ну, адзін раз за кавай не схадзіла нібыта. Другая кніга ў той жа белкнізе на праспекце пераможцаў пашанцавала мне яе пабачыць. Яшчэ танней яна была па цане амерыкана, напэўна. Дараванне Алены Брава. Маленькая кніжачка, але я так думаю, з вялікім патэнцыялам эмацыянальнай шкоды, таму што тут ідзе гаворка пра жанчыну беларуску, якая з'ехала ў Германію і зараз вымушана прыглядаць за мужчынам, які ўжо ў сталым узросце, прайшоў другую сусветную вайну, і апынуўся, што гэты мужчына, менавіта ён катаваў тую вёску, дзе жыла бабуля нашай гераіні. І вось такія складаныя нейкія маральныя выбары паўстаюць перад нашай гераіняй. Кніга тут, ну, вы бачыце, яна зусім такая танюсенькая, але тут на 3 мовах гэтая аповесць ёсць: на беларускай, рускай і нямецкай. І мне падаецца, гэта таксама дадае аб'ёму гэтай гісторыі. Не расчаруюся, нават калі мне не вельмі спадабаецца, але мне падабаецца гэтая ідэя і ідэя выдання на 3 мовах, менавіта пра вялікую айчынную, пра другую сусветную вайну. Паглядзім, карацей кажучы, інтрыгуе. Другі раздзел маіх пакупак, якія ў катэгорыі танныя, гэта знаходкі з букініста. І вось мне пашанцавала знайсці Тома Вульфа «Вогнішча амбіцый». Я ўжо не памятаю, якім чынам гэтая кніга трапіла ў мой ліст кніг, які я хачу прачытаць, але я потым вярнулася на яе старонку Гудрыц. Гэта акцэнт. І паглядзела, што там першыя такія вясёлыя нейкія каментары і доўгія рэв'ю, у якіх людзі там жадаюць усялякіх благ гэтаму пісьменніку, каб толькі за тое, што ён напісаў гэтую кнігу. Абавязковае чытанне, 1000-старонкавы паток слоў, якія зменяць вашае жыццё. Усё ў гэтым родзе. Тут пра Нью-Йорк, пра файнэнс-бро. Карацей кажучы, мне падаецца, што з такімі водгукамі, як там былі, я вось недзе пакінуў уже пераклад, тут няма проста магчымасці, што гэтая кніга будзе расчаравальнай. Вось. І там жа, у вянку, у букіністычным, мне пашанцавала знайсці выданне Чарльза Дікенса «Пасмяротных запісак піквікскага клуба». Можа, вы памятаеце, а калі не памятаеце, спасылаю вас да гэтага відэа. У планах на год я для сябе вызначала і кнігу там, дзе будзе месца дзеяння Лондан, і нейкую класіку з 19 стагоддзя, і Дікенса менавіта я ў гэтай катэгорыі ўспамінала такую класіку, больш за 700 старонак. Тут
Вялікая верагоднасць, што мой план на гэты год можа быць зачынены амаль адной гэтай кнігай, таму спадзяюся, я пачну ўрэшце чытаць Дікенса і спадзяюся, гэта будзе добрай кропкай увахода апроч каляднага харала. Наступная кніга гэта таксама букіністычная знаходка, але ўжо не па цане кавы, гэта «Зазона». Гэта Марсель Пруст «Здабыты час». Апошняя кніга з семітомніка «У пошуках страчанага часу». Я купляю іх хутчэй, чым я паспяваю іх чытаць. Але гэта такое трошкі маруднае, але ў добрым сэнсе чытво. І мне падаецца, няма сэнсу ў 30 секундах расказваць вам, чаму трэба чытаць Пруста, але калі ўвесь сусвет лічыць гэта шэдэўрам сусветнай літаратуры і Пол Маккартні гэта чытае перад сном, ну я не ведаю, якія вам прычыны патрэбны на тое, каб пачаць сваё знаёмства з Прустам. Мне часамі з-за таго, што гэта таксама семітомнік, я думаю, што можа гэта такі Гары Потэр для душніл класічны, але у сюжэце ніякіх намёкаў на то няма, але спадзяюся, ёсць навуковая праца, якая праводзіць гэтыя паралелі, трэба будзе пашукаць. Наступная кніга Хелен Дэвід, і тут ёсць такі нават добры пераход ад Пруста да яе, таму што яна сышла з коледжа і пачала працаваць пакаёўкай, каб чытаць Марселя Пруста, каб не быць у коледжы. Ну, я не ведаю, што можа быць лепш за такое рашэнне ў жыцці, але чалавек атрымаў купу усімагчымых прэмій за гэты раман, за апошняга самурая. Тут гаворка ідзе пра маці і сына, якая яна гадуе свайго сына адна, бацька сышоў кудысьці за хлебам, а замест постаці айца, постаці мужчынскай у жыцці гэтага сына, ёсць толькі фільм «Сем самураяў». Дарэчы, кажуць, што абавязкова трэба паглядзець спачатку фільм, каб яшчэ разумець глыбей усю тую дзікуху, якая тут адбываецца. Але я вельмі ўсхвалявана, я такое люблю, мне падаецца, гэта кніга мне спадабаецца, я рада тое, што яна ёсць у мяне ў папяровым фармаце, таму што я ўжо тут бачу, тут ёсць нейкія табліцы з лічбамі, ёсць нейкія такія прыколы з фармаціраваннем. Таму мне падаецца, гэта ў электронцы было б цяжэй чытаць, а так азнаёмімся, паглядзім, наколькі гэта захапляльна, спадзяюся, што вельмі. І тут добры пераход да наступнай кнігі Антонія Байет. Напэўна, можна перакласці «Апантанасць». Я ўжо чытала гэту кнігу, гэта нават не мая пакупка, а падарунак мне, і я вельмі рада, што яна ў мяне у такім цвёрдай вокладцы зараз ёсць. Я зараз пагартала, мне так захацелася яе зноў пачытаць. Тут такі акадэмічны свет, людзі, якія любяць кнігі больш за ўсё ў сваім жыцці. Ёсць некалькі ліній у сучаснасці, адноснай сучаснасці і у лініі лістоў, у лініі тых людзей, якіх даследуюць нашы акадэмікі тут. Яна такая сакавітая, плотная, тут такая асалода нейкая і ад самога сюжэта, і ад таго, як гэта напісана. Я вось зараз трохі так пакрымала і думаю, ну, трэба перачытваць. І, дарэчы, Байет вельмі ухваляла раман Хелен Дэвід «Апошні самурай», таму я спадзяюся, калі мне так спадабалася гэтая кніга, спадзяюся, гаспадарня Антонія не будзе хлусіць і наконт «Апошняга самурая». Наступная кніга, пра якую я хачу распавесці, гэта «Вясёлка гравітацыі». Я ўжо думала, што ну калі ў мяне ёсць такі цяжкі постмадэрнісцкі план на гэты год пачытаць бясконцы жарт, ніякай вясёлкі гравітацыі ў мяне ў планах не будзе. Але Людміла Сканова-Чытака ў тэлеграме, дзякуй вялічэзны, распавяла так неяк сакавіта пра гэты твор і пазбавіла страху перад гэтай кнігай, таму што ўсе неяк так пужаюць, што гэта нешта неверагоднае, вы ўсё роўна нічога не зразумееце. Гэта, канешне, глыба, але для вельмі маленечкай праслойкі насельніцтва, у якую вы дакладна не ўваходзіце, нешта такое мегаінтэлектуальнае, калі тут ёсць две лініі, напэўна, сюжэтных, тут іх мільён, тут нейкае павуцінне з гэтых ліній, разбірацца, не разбірацца, але я вырашыла рызыкнуць, і мне вельмі захацелася яе ў папяровым выглядзе. Можа, нават я пераадолею сябе і буду рабіць нейкія паметачкі, можа, аловачкам, таму што я звычайна гэтага не раблю, але тут можа спатрэбіцца. Ёсць цэлыя сайты аматараў гэтай кнігі, якія разбіраюць сюжэты, герояў, усе лініі, адсылкі.
постадсылкі, гэта ж постмадэрнізм. І мяне вельмі бавіць проста пабыць часткай гэтага сусвету, у якім людзі разбіраюцца ў вясёлкай гравітацыі. Дарэчы, я бачыла, што нейкі раздзел перакладаўся на беларускую мову на нейкім сайце. Гэта ніколі не друкавалася, мне падаецца, але цікава, што хтосьці браўся, і я спадзяюся, можа, калісьці у нас будзе вясёлка гравітацыі і на беларускай мове. Было б супер. Калі мы ўжо уступілі на гэтую трапу постмадэрнізма, наступная кніга гэта Сэмюэль Бекет «Вот». Мне вельмі захацелася яе прачытаць, калі я пабачыла, што у украінцаў выйшла выданне, дзе «Вот» было напісана з укароткім у пачатку, хоць такой літары ў украінскай мове няма. І гэта было менавіта зроблена для таго, каб перадаць фанетычную асаблівасць вымаўлення «Вот» на ангельскай мове. І гэты аммаж мне надаў моцы, каб пазнаёміцца з гэтым творам Бекета. Я раней толькі чытала ў чаканні Гадо. Дарэчы, гэта трохі такой вызначальны твор і для Беларусі, таму што я гэтага не ведала, але калі я была на пластычным спектаклі ў чаканні Гадо, я дазналася то, што мы былі аднымі з першых у Еўропе, у каго ставіўся гэты абсурдысцкі твор эксперыментальным тэатрам у 60-х, у гады адлігі. І цікава, што беларускі тэатр такі эксперыментальны таксама пачынаўся з Бекета. Таму адчуваю нейкае яднанне праз вот эту беларускасць вакол Бекета, і з гэтым творам таксама. Спадзяюся, таксама не расчаруюся. Чаго я на гэта спадзяюся? Ну, расчаруюся, так і расчаруюся, нічога такога. Наступная кніга Антоні Лібера «Мадам». І Антоні Лібера гэта Лібера, ну так, гэта ж польская мова. Гэта сучасны польскі пісьменнік, знаўца творчасці Бекета, такі вялікі ў Польшчы. І гэтая кніга пра выпускніка школы, які закахаўся ў сваю настаўніцу французскай мовы. Як я разумею, яна такая прадстаўніца заходняй цывілізацыі у Польскай Народнай Рэспубліцы, дзе гэтага не бачна, не чутна, яна такая еўрапейская нейкая, прывабная. Мне трохі па анатацыі гэта нагадала фільм «Выпускнік». Не ведаю, наколькі мае чаканні спраўдзяцца. Не бачыла, каб у суседніх краінах яна выходзіла, ну, апроч Польшчы менавіта. І калі я была ў біёкнізе, з гэтай кнігай стаяла і думала, ці мне купляць, ці не. Я такая, ну, мне патрэбен знак нейкі, каб я зразумела, купляць яе. І тут я чытаю, перакладзены больш, чым на 20 моў, адзначаны прэміяй выдавецтва «Знак». Я такая, ну, больш не трэба ніякіх знакаў, мне ўсё ў гэтым жыцці зразумела. Наступная кніга таксама еўрапейская, «Арэхавы палац» Міленка Ягавіча. Я не знаёма пакуль з гэтым пісьменнікам, але ўжо некаторы час ён лунае недзе ў маіх бурбалках побач са мною. Я бачыла ў калегі калісьці «Сараеўская Мальбара», таксама перакладзены на беларускую мову. Слухала вельмі такі пазітыўны водгук ад Сяргея Матыркі, ад перакладчыка ў падкасце «Белліт». Ён не так часта штосьці так ухваляе. Мне вельмі захацелася яе знайсці, і знайшла апошні асобнік у полацку, ў белкнізе, замовіла сабе дамой. Карацей кажучы, гэта ўсё відэа не рэклама белкнігі, але так адбылося, што вось 4 кнігі я там набыла. Але вы бачыце, не ўсе адтуль. Гэта раман-сага пра сям'ю у межах 20-го стагоддзя, што яны перажылі ўсе гэтыя войны, вайна, якая ў Югаславіі ў 90-е пачалася, і да 2002 года, але у зваротным парадку будзе ісці апавяданне. Яшчэ я пабачыла фота на Фейсбуку Міленка Ергавіча, но я лічу, што чалавек з такім пачуццём стыля не мог напісаць нешта дрэннае, таму чакаю знаёмства. Наступная кніга «Мой скарбік» з Польшчы варожай. Мне прывезлі Муракамі, апошнюю кнігу, але я яшчэ не пачала чытаць, і можа яна ўжо будзе не апошняй на той момант, калі я гэта відэа запошчу. «The City and its Uncertain Walls». Вау, што за акцэнт, Саша, ну неверагодна. Адразу бачна, што ты не ведаеш ангельскай мовы. Выданне, ну, тут на 5 з плюсам, такая прыемная крэмавая папера, нейкі месца для заметак, і тут так
Ну, не ведаю, я вельмі люблю такія макавыя, прыемныя, такое нешта сюррэалістычнае на вокладцы. Мне ўжо праспойлівалі, я калісьці ў тэлеграме шарыла з вамі бінга па творчасці Муракамі, там, дзе заўсёды ёсць нехта знікае, ёсць нейкая яма, пошукі сябе, пошукі жанчыны, бібліятэка, вушы. Мне адмецілі, што тут будзе амаль усё, але я ўсё роўна вельмі люблю чытаць Муракамі, і я я звярнуся да яе, калі я зразумею, што ўсё, што я пачынаю чытаць, мне не падабаецца, а ў мяне зараз, напэўна, такі момант, я пачала, напэўна, 7 кніг, і нешта не магу рухацца наперад, каб скончыць хоць адну з іх, і мне вось падаецца, Муракамі мне дапаможа выйсці з гэтага сумнага стану. Наступная кніга гэта Курт Вонегут «Бойня нумар 5». Я ўжо паспела яе прачытаць, але вельмі хачу вам яшчэ неяк прарэкламаваць, сказаць, што пакуль гэты скарбік можна набыць, я вельмі вам раю гэта зрабіць. У мяне быў перыяд у жыцці, калі я не прынцыпова так не чытала нічога, дзе ёсць вайна, таму што трымаваная быкавым у школе і неяк не хацелася паглыбляцца ў нейкія такія складаныя тэмы. Зараз час іншы, таму я вельмі рада, што зараз знайшла мяне гэтая кніга, і вось ужо 2 месяцы, як я яе прачытала, і не будзе, напэўна, ніводнага дня, каб я не ўспомніла пра яе яшчэ раз. Купляла ў выдавецтве тэхналогіі, яна яшчэ ёсць на сайце. Таксама такое прыемнае выданне, яна маленькая, такога нейкага кішэннага фармату, але тут ёсць маленькія такія ракеты, я потым вам пакажу. Так неяк прыемна выдадзена, такая крошка, еношка, якая у сабе захоўвае атамны зарад і болю, і жаху, і смеху, іншапланетнікаў. Канешне ж, неверагодны пераклад Паўла Касцюкевіча. Я адразу ведаю, што кніга будзе топ, калі бачу гэта імя на вокладцы, ці не на вокладцы, а дзесьці побач. І працягнем гэты акт самаразрушэння з Луі Фердынандам Селінам і яго падарожжам на край ночы. Тут мяне трохі развязло, я 5 хвілін расказвала пра Мітрана, які расказвае пра антисемітызм Селіна, таму трохі пра раман хуценька. Ён часткова аўтабіяграфічны, распавядае пра вопыт Селіна на Першай сусветнай, пра яго падарожжы да брытанскіх калоній у Афрыцы, яго досвед працы ўрачом, і фонам ідзе заўжды нейкае адчуванне абсурду і безнадзейнасці жыцця. Буду чытаць, нягледзячы на тое, што ён постаць неадназначная, ёсць пытанні з-за яго цёмнага бэкграунда, ён антисеміт, і калабарацыянізм у яго запісах ёсць, і расійскія погляды. Аддзяліць погляды аўтара ад тэкста часамі бывае складана, асабліва калі гэта такія балючыя пытанні. Але на адлегласці гэта крыху лягчэй, таму паспрабуем. І ось такая кніга Рамэна Гары, яшчэ перакладная літаратура на беларускую мову, што не можа мяне не цешыць, а асабліва гэтае выданне, такое інстаграмнае, ну проста неверагодна. Рамэна Гары, аб'ятанне на досведку. Роман «Парадокс», як тут кажуць, які кранаецца тэмы яго сталення Рамэна Гары, такі трохі аўтабіяграфічны, яго зносіны з маці. Я вось не ведала, ён нарадзіўся ў Вільні, таму часткова я зараз неяк бліжэй лічу гэтага пісьменніка да нас. І ёсць нават у Вільні скульптура маленькага хлопчыка з галёшай, і вось гэта дакладна герой гэтага раману. Я прахадзіла там, напэўна, калі ў мяне была віза. Колькі разоў, але не ведала гэтага, і зараз вось цікава крануцца гэтай часткі кніжнага сусвету, да якога ты маеш нейкае дачыненне, кранаўся яго калісьці. І апошняя кніга Бранкалеоне Латробія. Гэта сярэднявечча. Я такое, агулам, я не чула нічога пра гэтую кнігу, але хлапец на міжнароднай кніжнай выставе на стэндзе выдавецтва Івана Лімбаха, проста загіпнатызаваў мяне апісаннем гэтай кнігі. Гэта раман выхавальны таксама, вось трошачкі як і ў Рамэна Гары, але раман выхавання асла. І я таксама ўжо пачынала яе чытаць трохі, і у першых раздзелах маці дае настаўленне свайму сыну аслу перад тым, як яго забяруць на нейкія сельскагаспадарчыя працы ў іншае месца. Яна яму кажа, што пярдзець гэта норм, гэта асліная натура, не трэба быць не тым, кім ты не з'яўляешся. І для літаратуры 15-14 стагоддзя гэта, напэўна, не зусім 17, прабачце.
Для літаратуры 17 стагоддзя гэта не зусім тое, што я чакала ад італьянцаў сярэднявечча. Таму вось такі цікавы твор, э, не вельмі падобны на тое, што я звычайна абіраю для сябе, але тым самым мне і захацелася прачытаць гэту кнігу. Як звычайна, на Goodreads адна адзнака, напэўна, можа, 2. Люблю такія рэдкасці, каштоўнасці. І на гэтым, я апраўдваю ўсю тую гару грошай, якая была вытрачана на ўсё гэта. Як казаў Дуглас Адамс, усе людзі на гэтай планеце нешчаслівыя праз гэтыя зялёныя кавалкі паперы. Я вось паспрабавала трансфармаваць зялёныя кавалкі паперы ў белыя, можа, яны зробяць мяне трошкі шчаслівейшай. А вы расказвайце, што вы там сабе набываеце, і абдымаю вас. Калі не сабачымся, дык пабачымся, як кажа мой дзед. Дякую, пані.